Все, летим. Беларусь ужо шмат год застаецца амаль на самым дне еўрапейскага рэйтынгу па правах ЛГБТК плюс асобаў. Згодна з дакладам ELGA Europe за 2025 год краіна заняла 45-е месца з 49. Ніжэй толькі Расія, Турцыя, Азербайджан і Арменія. Гэты рэйтынг гэта не пра сімвалы, а пра рэальныя законы і рэальнае жыццё. ELGA Europe ацэньвае краіны па 7 кірунках. Гэта абарона ад дыскрымінацыі, прызнанне сямей, барацьба з гвалтам на глебе нянавісці, свабода аб'яднанняў, юрыдычнае прызнанне гендеру і правы інтэрсекс людзей. І Беларусь атрымлівае мінімальныя балы амаль на ўсіх пунктах. У краіне няма антыдыскрымінацыйных законаў, аднаполыя сем'і не прызнаюцца, а актывісты і актывісткі сутыкаюцца з ціскам і рызыкай арышту. У 2025 годзе Палатай прадстаўнікоў быў адобраны новы законапраект пра прапаганду нетрадыцыйных адносін, які прыраўноўвае любое публічнае выказванне ў падтрымку ЛГБТК+ да адміністрацыйнага правапарушэння. І гэты паказчык гэта не сухая статыстыка. Ён адлюстроўвае, як сябе адчуваюць людзі. Тыя, хто не можа змяніць дакументы, не можа гаварыць пра сваю любоў адкрыта, хто жыве пад пастаяннай цэнзурай. І пакуль суседнія краіны крок за крокам пашыраюць правы і абарону, то Беларусь усё далей сыходзіць у ізаляцыю.